14 лютага Аліна Коўшык. Добры вечар усіх закаханых, ды не толькі. Запрашаю на аб'ектыў, дзе, як заўсёды, галоўныя навіны дня па-беларуску і без цэнзуры. Абараніць ад санкцыяў. Румас напісаў ліст у Еўразійскую эканамічную камісію. Беларускі рэжым спрабуе выкарыстаць гэтае міжнароднае палітычнае ўтварэнне для нібыта абароны Беларусі. Люблю Беларусь. Гэта номінацыя прысвечана ўсім тым людзям, которые змагались у 2010-2011 годзе. Малады фронт узнагародзіў змагароў. Паднябеснае ўратуе стары свет. Кітай па-ранейшаму упэўнены ў зоне еўра і еўрапейскай эканоміцы, ды падтрымлівае ўмацаванне фінансавай дысцыпліны ў еўразвязе. Долары з Кітаю падлатаюць еўразону. Выпрацаваць супольную пазіцыю шчодо санкцыяў у дачыненні Беларусі. Ліст з такой просьбай віцэ-прэм'ер Сергей Румас даслаў кіраўніцтву Еўразійскай эканамічнай камісіі. Гэтак афіцыйна Менск імкнецца падстрахавацца перад магчымым узмацненнем санкцыяў з боку еўразвязу. У Брусэлі пытанне чарговых абмежаванняў маюць абмеркаваць ужо праз 2 тыдні. А мы пытаем, ці сапраўды магчымы такі сцэнар антысанкцыяў у выкананні ЕЭП і ці гатовыя краіны супольнасці ахвяраваць сваімі інтарэсамі, абараняючы Беларусь. Сергей Марчык. Брутальныя разгоны, дэманстрацыя ў наяўнасць палітычных вязняў, абмежаванне шматлікіх грамадзянскіх ды палітычных свабодаў. Менавіта гэта сталася прычынай увядзення супраць нашай краіны ў розныя часы, спачатку палітычных, а пазней і эканамічных санкцыяў. Тут і стварэнне чорных спісаў беларускіх чыноўнікаў, якім забаронены ўезд на тэрыторыю еўразвязу, і ўвядзенне Злучанымі Штатамі абмежаванняў на гандаль з канцэрнам Белнафтахім, прадпрыемствамі Белшына, горадня Азот, горадня Хімвалакно ды Нафтан. Што праўда, на думку экспертаў, афіцыйнаму Менску такія абмежаванні сёння перашкаджаюць не моцна. Санкции США абсолютно неадчувальныя. Ні по гандлёвым завароце, ні по фінансах яны не удараць ні бізнесоўцаў блізкіх да улады, ні на саму уладу ніяк не паўздзейнічаюць. Хутчэй гэта такі сімвал, лозунг, з якім можна падысці да Крамля, каб неяк абгрунтаваць чарговыя прэферэнцыі. І праца дзеля такога абгрунтавання будучых прэферэнцыяў ужо пачалася. Сёння віцэ-прэм'ер Сергей Румас накіраваў кіраўніцтву Еўразійскай эканамічнай камісіі ліст з просьбай выпрацаваць кансалідаваную пазіцыю шчодо санкцыяў у дачыненні нашай краіны. Гэты зварот гаворыць толькі пра тое, што беларускі рэжым спрабуе выкарыстаць гэтае міжнароднае палітычнае ўтварэнне для нібыта абароны Беларусі. І тым самым ставіць іншых кіраўнікоў і іншыя дзяржавы Еўразійскага саюзу у вельмі няёмкае становішча. Прычым, як кажуць эксперты, нейкае выйсце з гэтага няёмкага становішча кіраўнікі Расіі ды Казахстану ўсё ж такі знойдуць, але яно можа быць зусім іншае, чым тое, якога магло б чакаць кіраўніцтва Беларусі. Я сомневаюсь, что ЕЭ пойдет в политическую дискуссию с Евросоюзом по поводу Беларуси. Только ЕЭ этого не хватало. Учитывая, что одна из целей ЕЭ как раз выйти на новый уровень взаимоотношений с Евросоюзом. Зрэшты, такога ж меркавання прытрымліваюцца і беларускія эксперты, паводле якіх да бліжэйшага паседжання Рады Еўразійскай эканамічнай камісіі, якое адбудзецца 22 лютага, ніякіх крокаў з боку ўсходніх партнёраў афіцыйнага Менску чакаць не варта. З гэтай няёмкасці і Назарбаев, і Путін, ці там хто з кіраўнікоў Расіі будуць выходзіць просто замаруджваючы, адцягваючы рашэнне, не прымаючы яго. І таму плёну гэты зварот Румаса ніякага не дасць. І калі так станецца, гэта будзе азначаць таксама, што і на рашэнне аб пашырэнні санкцыяў у дачыненні афіцыйнага Менску, якое еўразвяз мае абмеркаваць ужо 27 лютага, уплываць нашыя ўсходнія суседзі не збіраюцца. Сергей Марчык, аб'ектыў. А ўнутры краіны Александр Лукашенко традыцыйна шукае падтрымання ў сілавых структурах. Прэзідэнт наведаў камітэт дзяржаўнай бяспекі, дзе чэкісты пахваліліся яму дасягненнямі ў мінулым годзе, а вышэйшае кіраўніцтва краіны паставіла вонкавай ды унутранай выведцы задачы на сёлета. Определенная динамика у нас происходит и в отношениях с Западом, Соединенными Штатами Америки, другими государствами. Это не может не влиять на ситуацию внутри нашей страны, и это не может не входить в компетенцию главной спецслужбы нашего государства.
У сваю чаргу КДБ адрапартаваў аб выяўленні летась на тэрыторыі краіны больш як 20 агентаў замежных спецслужбаў. Камітэт таксама даў справаздачу аб выкрыцці больш як 30 вярбовачных падыходаў да грамадзянаў Беларусі з боку іншаземных выведак. Асноўным сваім леташнім дасягненнем чэкісты лічаць перадухіленне спаўзання краіны ў палітычны ды эканамічны хаос, які намагаліся раскрычаць на думку КДБ лідары радыкальных палітызаваных груповак. Карыстаючыся вядомым акрэсленнем Лукашэнкі, камітэтнікі таксама назвалі іх пятую калонную. Галоўнай ж задачай на бліжэйшы год для КДБ не даць навязаць Беларусі палітычнага курсу звонку, а таксама забяспечыць свабоду волі выяўлення народу падчас будучых парламенцкіх выбараў. Дзень закаханых у радзіму. Нягледзячы на затрыманне аднаго з лідараў і арганізатараў, Малады фронт у трэці раз уручыў прэмію «Люблю Беларусь». Падчас цырымоніі пад вокнамі пэн-цэнтру дзяжурыў аўтобус за мапам. Але ты, хто сваімі ідэямі натхняў нас і даваў дзейсны прыклад, як быць беларусам, атрымалі сімвалічныя, але вельмі важныя ўзнагароды. Вольга Жарнасек. Номинацию 8, але толькі ў адной узнагароды атрымалі абсалютна ўсе. Змагарамі года сталі 16 беларускіх палітвязняў, што працягваюць заставацца за кратамі. Эта номинация присвячена всем тем людям, которые змагались у 2010-2011 годзе. И, безумоўна, найперш она присвячена палітвязням, которые мы чакаем, и перакананы, что на наступнай прэміі «Люблю Беларусь» яна будзе ўручана кожнаму. Таксама ў гэтай намінацыі ўганаравалі журналіста Андрэя Пачобута, грамадскіх актывістаў Мікіту Ліхавіда, Андрэя Бандарэнку ды Змітра Галка, вядомага як блогер Будзімір. Малады фронт заснаваў прэмію «Люблю Беларусь» 3 гады таму, наўзамен традыцыйным вулічным акцыям, якія сканчаліся затрыманнямі ды арыштамі. Але і першае ўручэнне статуэтак брутальна разагналі. Сёння таксама без атрыманняў не абышлося. Адметнасць гэтай прэміі канкрэтна тая, што няма аднаго з арганізатараў галоўны Івана Шыла, который быў затрыманы на ўваходзе пэн-цэнтр літаральна. Акрамя змагароў азначалі маладафронтаўцы і найлепшых у палітыцы, культуры, спорце, грамадскай дзейнасці. Узнагароды, між іншага, атрымалі ініцыятар кампаніі «Стоп бензін» Артём Шаркоў, за маўклівыя акцыі пратэсту уганаравалі Вячаслава Дзіянова. У намінацыі журналістыка найлепшую стала Марына Коктыш. Ейнае пытанне, хутчэй нават маналог да Александра Лукашэнкі ў часе прэс-канферэнцыі запомнілася шмат каму сваёю адвагаю. Могли бы вы прямо сейчас, сегодня или завтра поступить так, как поступил бы настоящий мужчина? Журналістка, якая на вачах мільёнаў адмовіла кіраўніку краіны, прызналася, што свята закаханых азначае не адна. Адразу адсюль на романтычную вячэру. Дзень закаханых. Найлепшым у прасоўванні роднай мовы стаў Ігор Случак. Грамадскі актывіст з Гомля дамогся узаконення нормы, згодна з якой чыноўнікі абавязаны адказваць грамадзянам на мове звароту. Сёння Ігор расказаў, што сваёй любоўю да мовы абавязаны дзеду. Гэта ўсё, што ва мне ёсць, вось гэта цяга да палітыкі, да беларускай мовы, да вось гэта адстойванне прав да майго дзеда. І гэта як бы любоў да продкаў, любоў да мовы, Любоў да радзімы, бо менавіта за гэта амаль 3 дзясяткі намінантаў атрымалі ўзнагароды «Люблю Беларусь», а таксама за тое, што свае словы яны падмацоўваюць яшчэ і справаю. Вольга Жарнасек, Аб'ектыў. Адказ камісія памілавання пры прэзідэнту Беларусі не задаволіў Святлану Чорную. У выніку яна вырашыла працягнуць сваю адчайную галадоўку. Ад ежы жанчына адмаўляецца ўжо 77-й дзень. Такім чынам яна дамагаецца перагляду смяротнага выраку Дмітрыю Канавалаву і Уладзіславу Кавалёву. Камісія паведаміла, што зварот галадоўніцы аб невыкананні смяротнага пакарання Дмітрыю Канавалаву і Уладзіславу Кавалёву разгледзяць у адпаведнасці з беларускім заканадаўствам. Святлана Чорная лічыць адказ фармальнай адпіскаю. Збіраецца звяртацца да кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі. Яна пратэстуе супраць смяротнага прысуду Канавалаву і Кавалёву, бо лічыць, што віна асуджаных недаказаная, а таму прысуд не адпавядае закону. Змагацца за перагляд справы Святлана Чорная працягвае з 30 лістапада, моманту вынесення смяротнага выраку. Амаль месяц таму жанчына папрасіла кіраўніка праваслаўнай царквы мітрапаліта Менскага ды Слуцкага Філарэта заняць пазіцыю і публічна выказацца ў справе смяротнага прысуду за тэракт у менскім метро. Адказу пакуль няма, Святлана Чорная увесь час трымае галадоўку, перыядычна п'ючы вады. Избрав один раз вот такой путь, я пока не могу сойти с него, потому что я не вижу альтернативы. Можно было бы об этом задуматься, если бы была альтернатива.
Крытычным застаецца стан яшчэ аднаго галадоўніка, сябры кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Сергея Каваленкі. Віцебскі актывіст трымае 58-й дзень галадоўкі на знак пратэсту супраць несправядлівага арышту. Каваленку прысудзілі 3 гады хатняй хіміі за вывешванне бел чырвона-белага сцягу на галоўнай ялінцы Віцебску 2 гады таму. Пасля Каваленку арыштавалі нібыта за парушэнне правілаў адбывання пакарання. Сёння спыніць галадоўку заклікаў віцебскага актывіста лідар КХП БНФ Зянон Пазняк. Старшыня Еўрапарламенту Мартин Шульц заявіў наўпрост, што калі Каваленка памрэ, улады Беларусі будуць мець рукі ў крыві. Вы глядзіце аб'ектыў на Белсаце, і мы працягваем выданне. Ахвяры ремонту. Опять надо куда-то идти. И, кто говорится, черту на кулички. Пераселенне без папярэджання і згоды. Моя Валянцінка. Беларускамоўная якая-нибудь там паштоўка, яна больш цікавая была, арыгінальная. Як павіншаваць каханага на роднай мове. З заўтрашняга дня скасоўваецца абмежаванне на вываз за мяжу некаторых тавараў ды ліміты на набыццё паліва для грузавікоў. Аднак палёгка не адмяняе працэдуры абавязковага дэкларавання колькасці паліва для прыватных асобаў, якія будуць выязджаць з краіны часцей за адзін раз цягам 8 дзён. Летась у чэрвені ўрад увёў для фізічных асобаў абмежаванне на вываз з тэрыторыі краіны па-за межы мытнага саюзу без адмысловых збораў шэрагу тавараў. У тым ліку мяса, цукру, мукі, а таксама аўтамабільнага паліва. Апошняе можна было набыць у колькасці не болей за 200 літраў на адзін грузавы транспартны сродак. З нагоды цяперашняга скасавання ліміту на продаж паліва кіроўцам грузавых аўтамабіляў канцэрн Белнафтахім паведаміў, што гэта не прывядзе да аўтаматычнага павышэння коштаў на бензастанцыях. Пачаць жыццё нанова гэтая прапанова выглядае рамантычна толькі ў кіно. А для пінчукоў з інтэрнату на вуліцы Касмадзямянскай яна сталася бытавою драмаю. У сувязі з рамонтам будынку ім прапанавалі тэрмінова пакінуць абжытыя пакоі, ды назвалі новыя адрасы. Адэля Дубавец. Пачаць жыццё з новай старонкі жыхароў інтэрнату ў Пінску прымусіла кіраўніцтва жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Мы проживаем здесь по 20, по 25 лет, некоторые такие вот жильцы у нас есть. И нам неожиданно принесли объявление, повесили без собрания, без ничего. Гэтая абвестка і стала чыстым аркушам для новага старту. Жыхарам інтэрнату прапанавалі агледзець новыя пакоі ў іншых інтэрнатах і збіраць рэчы, нягледзячы на тое, што на старым месцы. И ремонт сделали, и все сделали, и опять надо куда-то идти. И, кто говорится, черту на кулички. Раней інтэрнат належаў пінскаму хімзаводу. Калі прадпрыемства збанкрутавала, будынак перадалі жыллёвым службам. Праз 3 гады тыя заўважылі, што інтэрнат непрыдатны для жыцця і абвесцілі рамонт ды адсяленне ўсіх 46 жыхароў. У гарвыканкаме запэўніваюць, што закон нарушен не будет, и людям предлагается жилье еще более благоустроенное. Аднак людзі ад гэтай прапановы вычуваюць жах. Пол полностью прогнивший, потолки, обои все расклеенное. Непакоіцца людзей прымушае і памер новых пакояў. З абжытых памяшканняў на 19 квадратных метраў ім давядзецца пераехаць у пакоі па 11-12 квадратаў. І сапраўды закон пры гэтым парушацца не будзе, канстатуюць нават незалежныя юрысты. К сожалению, в белорусском законодательстве закреплено такое положение о том, что временное жилье созданное для переселения, оно может быть по площади меньше, чем прежнее. Але ці суцешыць гэта жыхароў, якія пераймаюцца, куды падзець усе рэчы і мэблю? А это ведь люди, якія в основном с самыми низкими доходами. Это люди, якія не здолелі пабудаваць свое жилье. І не вымушаны все жыццё жыць у этих интернатах. І пакуль няўмольнае заканадаўства і чыноўнікі сведчаць пра бяспраўную часовасць такога жылля, для жыхароў інтэрнатаў прытулак часовы становіцца справай усяго жыцця. Адэля Дубавец, аб'ектыў. Кітай дапаможа Еўропе ў барацьбе з фінансавым крызісам. Такі вынік сустрэчы лідараў паднябеснай і еўразвязу, што прайшла ў Пекіне. Дарэчы, Кітай валодае самымі вялікімі ў свеце валютнымі рэзервамі. Пра гэтую ды іншыя падзеі замежжа ў аглядзе Мар'яны Чарняевай.
Пекін, еўрапейскія палітыкі дасягнулі сваёй мэты. Па выніках сустрэчы прэзідэнта Еўразвязу Германа ван Ромпея і прэзідэнта Еўрапейскай камісіі Жозе Мануэля Барозу з прэм'ерам Кітаю Пекін рыхтуецца актывізаваць дапамогу Еўропе. Кітай па-ранейшаму упэўнены ў зоне еўра і еўрапейскай эканоміцы, ды падтрымлівае ўмацаванне фінансавай дысцыпліны ў еўразвязе. Аднак ёсць і незадаволеныя. Некаторыя эксперты асцерагаюцца, што Кітай можа пераняць кантроль над эканомікай аслабленай Еўропы. Акрамя крызісу ў зоне еўра, на пекінскім саміце таксама абмеркавалі несуціхальны супраціў у Сірыі ды ўранавыя распрацоўванні ў Іране. Палітычныя сенсацыі называюць бюджэт Амерыкі на наступны фінансавы год, прапанаваны Баракам Обамам. Нягледзячы на рост бюджэтнага дэфіцыту США, прэзідэнт хоча павысіць выдаткі да рэкордных 3 трыльёнаў 800 мільярдаў долараў. Бюджэты, які мы прапаноўваем, гэта адлюстраванне агульнай адказнасці. Калі мы сур'ёзна ставімся да інвестыцый у будучыню, мусім укладаць капітал у каледжы, у новыя энергетычныя тэхналогіі, у фундаментальныя даследаванні. Гэтыя ды іншыя інвестыцыі Обама збіраецца забяспечыць найперш коштам багатых амерыканцаў, падатак для якіх вырасце да 30%. Праект бюджэту скрытыкавалі рэспубліканцы. Яны нагадалі Обаме дадзенае ім абяцанне да канца прэзідэнцтва ўдвая скараціць дзяржаўную запазычанасць. Выканаць яго не атрымаецца. Прапанаваны бюджэт прадугледжвае істотны рост запазычанасці. Кадравыя змяшчэнні на станцыі «Эхо Москвы». З рады дырэктараў сыходзяць галоўны рэдактар Алексей Венедиктаў і ягоны намеснік Уладзімір Варфаламеяў. Гэтак яны выказалі пратэст супраць патрабавання холдынгу «Газпром Медыа» замяніць незалежных дырэктараў станцыі. «Газпром Медыа», якому належыць кантрольны пакет акцыяў «Эхо Москвы», тлумачыць сваё рашэнне эканамічнымі прычынамі. У сваю чаргу журналісты радыё бачаць палітычную падаплёку справы і падазраюць у датычнасці да кадравых зменаў расійскае кіраўніцтва. Вядомую сваёй незалежнасцю меркаванняў «Эхо Москвы» здабыла папулярнасць і аўтарытэт, запрашаючы на праграмы экспертаў, далёкіх ад лаяльнасці Крамлю. Моцны землятрус ля вострава Хонсю ў раёне атамнай электрастанцыі Фукусіма-1. Штуршкі магнітудою 6,2 адчуваліся шмат у якіх рэгіёнах Японіі, у тым ліку і ў Токіа. На шчасце, гэтым разам сур'ёзных пашкоджанняў землятрус на Хонсю не прынёс. Аднак ён напужаў японцаў, прыгадаўшы ім мінулагоднюю катастрофу. У выніку мацнейшага землятрусу ў раёне Фукусімы у сакавіку загінулі больш як 15 000 чалавек, а на АЭС адбыўся выцек радыяцыі, параўнальны да аварыі ў Чарнобылі. Закаханыя ўсяго свету сёння абменьваюцца прызнаннямі, сувенірамі ды пярсцёнкамі. У Перу шлюбныя ліхаманцы паддаліся каля 600 параў, што ўзялі ўдзел у масавым вяселлі. А на Філіпінах, узладжаных дзяржавай у масавым шлюбе, пабраліся перш за ўсё людзі ў форме. Яны не могуць дазволіць сабе прыватнай арганізацыі свята праз напружаны графік і нястачу грошай. Тым часам іранскія ўлады святкаванне Дня Святога Валянціна забаранілі, спасылаючыся на непажаданы ўплыў заходняй культуры на іранцаў. Аднак, нягледзячы на рэлігійныя забароны, каханыя ўсё адно рабілі падарункі ды прызнаваліся адзін аднаму ў пачуццях. Бо нават калі дзень Святога Валянціна забараніць можна, дык каханне забароне не паддаецца. Мар'яна Чарняева, Аб'ектыў. Як вядома, не словам адзіным жыве чалавек, аднак усё ж такі хочацца цёплых і пяшчотных словаў, асабліва ў гэты рамантычны свята Дзень закаханых. І не толькі пачуць, але, напрыклад, прачытаць, а можа нават атрымаць у падарунак. Пошукі беларускамоўнай валянцінкі ў матэрыяле Валерыя Руселіка. Я цябе кахаю. Гэтае слова не патрабуецца ні датаў, ані нейкіх адмысловых умоваў. Галоўнае, каб іх было каму сказаць. Аднак свята ёсць свята, і Дзень Святога Валентина не вынятак. Патрэбны і падарункі, і віншаванні. Хотел бы поздравить свою девушку на белорусском языке с помощью открытки. Поздравление все на русском языке идет, а на белорусском очень редко. Хотя, может быть, и на белорусском и красивее будет, и как-то, не знаю, интереснее. І сапраўды, калі галава дзіравая альбо часу за штодзённай мітусню не хапіла, заўсёды на дапамогу прыйдзе менавіта старая добрая паштоўка. Але павіншаваць каханую ці каханага менавіта на роднай мове у Беларусі не гэтак проста. В белорусской мове нету, только на русской, девушка. В основном они проданы все, валентинки. Вот. Все, что осталось, только на русском языке. Няўжо ж нашая родная кахаю гучыць горш? Беларускамоўная якая-нибудь там паштоўка, яна больш цікавая была, арыгінальная. Гэта было просто цікавей і не так папсова, як вось тое, што прадаецца ў нашых крамах.
Пагатоў попыт менавіта на сваё ёсць. З гэтым пагаджаюцца нават гандляры. Кожны дзень пытаюцца. Гэта ёсць паштоўкі, як і з нейкімі святамі, якія адбываюцца, вось як дзень святого Валентина ці Новы год, так і кожны дзень прыходзяць людзі, звычайна маладыя людзі, якія пытаюць, ці ёсць на беларускай мове паштоўкі. Аднак попыт, на жаль, далёка не заўсёды нараджае прапанову. Просто у нас ничего нет такого, к сожалению. Где ни посмотри, все на русском языке. Аднак свята вымагае пазітыву, і беларускія паштоўкі ўрэшце знайшліся. Хай і не ў дзяржаўнай, а ў прыватнай кнігарні. Гэта робіць у нас адзін пастаўнік, паштоўкі з такімі воблачкамі і прыемнымі надпісамі. Напрыклад, побач з табой мне вельмі утульна, нам так хораша разам, у нас на дваіх адні сняжынкі, ці толькі з табой цёпла. Вось. Таксама з гэтай серыі яшчэ былі і цёплыя абдымкі, ужо раскупілі. Купляюць беларускамоўныя, сведчыць гандлярка, сапраўды ахвотна. Гэта прыемна, што хоць нешта ёсць, і людзям нават не вельмі важна, як яна выглядае, што яе намалявана. Галоўна, каб быў надпіс на беларускай мове. І нават расійскамоўная аўтарка дызайну паштовак пагаджаецца. Па-беларуску віншаванне гучыць нашмат прыемней. Русскоязычных почтовок достаточное количество у нас, да, и они обычно все ощущения белсоюз друга не хотелось передать просто. Хотелось чего-то более высококачественного. І не бяда, што беларускую паштоўку амаль нідзе не купіць. Яе заўсёды можна зрабіць уласнаручна, якасна і з найлепшымі пачуццямі. Валер Руселік, Аб'ектыў. І з самымі найлепшымі пачуццямі мы працягваем. Заўтра надвор'е будзе фармаваць вобласць паніжанага атмасфернага ціску, а таму раю запасціся пазітыўнай энергіяй яшчэ сёння. У Гомлі, Віцебску ды Магілёве ў сераду ў дзень чакаецца хмарнае з праясненнямі неба. Тут прагназуецца да 11 марозу. У Менску заўтра без сонца і каля 10 ніжэй за 0. Самая высокая тэмпература да 5 марозу ў Берасці ды горадні, але тут варта чакаць снегу. Вецер паўднёва-ўсходні 5 метраў за секунду, атмасферны ціск 747 міліметраў ртутнага слупка. Нашу праграму з навінамі спорту працягне Алесь Пуціла. На гэтым я развітваюся і жадаю надзвычай прыемнага вечара. З добрай энергіяй мы сустрэнемся з вамі заўтра ў галоўным выданні Аб'ектыву роўна а 21:00. Вітаю спартовых заўзятараў. Так званая еўракубкавая футбольная вясна стартавала сёння ў расійскай сталіцы. Рубін у маскоўскіх лужніках прымаў грэцкі Алімпіякос. Маючы 73 хвіліны перавагу ў аднаго гульца, казанцы тым не менш не здолелі адгуляць мяча, прапушчанага 2 хвілінамі раней, да яшчэ і не зрэалізавалі пенальці. Параза 0-1. Да гэтага часу закончыўся першы тайм іншай сённяшняй сустрэчы. Партугальскі спортинг з Брагі сустракаецца з турэцкім Бешикташам і пакуль прайграе 0-1. Астатнія матчы гэтага раунду пройдуць 16 лютага. Сёння ж яшчэ аднаўляецца і Ліга чэмпіёнаў УЕФА. У стартавых двубоях 1/8 фіналу ў нямецкім Леверкузене Байер прыме іспанскую Барселону, а ў французскім Ліёне мясцовы аднайменны клуб згуляе супраць кіпрскага АПЛ. Жаночай зборнай Беларусі па тэнісе пасля крыўднай паразы ад каманды ЗША 0-5 на пачатку лютага замест права змагацца за выхад у галоўную сусветную групу зноў адкацілася на мяжу другой сусветнай групы Кубка Федэрацыю. Паводле новага рэйтынгу нашая зборная згубіла 4 пазіцыі ды апынулася ў ліку несеяных камандаў. Сёння ў Лондоне прайшло лёсаванне, якое высветліла нашых суперніц у раўндзе плэй-оф. Беларускам трэба будзе праводзіць двубой са Швейцарыяй, прычым на корце суперніц. Ці дапаможа сваёй зборнай арdenаносная Азаранка, першая ракетка свету, якая, да рэчы, па афіцыйнай версіі з-за траўмы спіны прапусціла спаборніцтва ЗША, пакуль невядома. З камандою Швейцарыі нашыя дзяўчаты сустракаліся раней двойчы. У 1995 годзе ў Іспаніі выгулілі 2-1, а ў 2003 у Партугаліі саступілі 0-2. Швейцаркі ў рэйтынгу 14-е, беларускі 18-е. Матч пройдзе 21 і 22 красавіка, дзе канкрэтна пакуль не паведамляецца.
Вярнуўшыся на 2 дні з фінскага Конкілахці, дзе прайшоў 8-й перадапошні этап Кубка свету па біятлоне, зборная Беларусі зноў зазбіралася ў дальнюю замежную дарогу. Гэтым разам каманда адпраўляецца бліжэй да месца будучага чэмпіянату свету, які на пачатку вясны прыме нямецкі Рупальдынг. Ужо заўтра туды ж у Нямецчыну, але ў мястэчка Боденмайс едуць спартоўцы і спартоўкі нацыянальнай каманды на трэнінгавы збор. Спачатку Юрый Альберс, а затым Андрыян Цыбульскі назвалі склады адпаведна мужчынскай і жаночай зборных. У першую увайшлі Александр Бабчын, Сергей Новікаў, Юрый Лядаў, Владимир Аленішка і Яўген Абраменка. У рэзерве Владимир Чапелин. Ну, гэта наше слабое звено мужчынскай каманды. Жаночую зборную складуць Дар'я Домрачева, Настасья Дубарэзова, Людмила Калінчык, Надзея Скардзіна ды Ірына Крыўко. У запасе на непрадбачны выпадак нават 3 біятланісткі, яшчэ 2 Дар'і, Юркевіч і Нестерчык, а таксама Алла Толкач. Амерыканскі біятланіст Лоуэл Бейлі, які займае 13-е месца ў агульным заліку Кубка свету, не толькі таленавіты спартовец, але і выдатны музыка. Нарадзенец Лайк Плэсіду, дзе б не падарожнічаў, заўсёды мае з сабою улюбёную гітару. А сёння, на дзень Святога Валянціна, выклаў у сецева асабіста наіграную песню Боба Марлі пад назваю «Гэта каханне». У запісы ўзялі ўдзел зоркі сусветнага біятлону. Сярод такіх, шкада, не знайшлося месца нашай зорачцы Дашы Домрачевай. Магчыма, у кагосьці з іх наперадзе пасля спартовай і нядрэнная пеўчая кар'ера. З днём усіх закаханых і вас, шаноўныя сябры Белсату. Заўтра будзе новы дзень і новая інфармацыя. Да сустрэчы.